Доброй раніцы. Серада. Ой, уже все чацвер, якая ж серада. Усіх рада бачыць, хто будзе глядзець у запісы. Так, не люблю ў сябе чуць. Так, колькасць гледачоў сюды. Усё, працягваем. На мінулым стрымы мы зрабілі абсалютна ўсё, што мы хацелі. Вось. Так, што мы там зрабілі? Чакай. Мы знайшлі сабе заплечнік, які нам дае плюс 5 кілаграмаў. І пры гэтай прысёнай зараз 10. Люсевіч, вітаначкі. Я так разумею, ты як заўсёды вучышся. Тебе ўсё добра. Так, давай, дарань. Пачакаем. Чакай. Вось. І мы адсюль пойдзем, таму што тут у нас скурыё. Ось толькі не ўпэўнены, ці нам патрэбныя гэтыя скуры, якія тут маюцца. Вядома, што дровы гэтыя, якія тут ёсць, паўсюль яны. Добра, так. Вось трусіную скуру я вазьму. Дарэчы. Нармалёва зараз у каледжы. Ну так, вядома, што ты ў каледжы навучаешся. Так, вось гэтая скура мне патрэбная чорнага мядзведзя. Запытаецеся вы, а навошта? А ўсё дык вельмі проста. 96. Мы пару разоў толькі падымаліся па гарах. Што сабе? Вось. Адказ даволі просты. У нас ёсць дасягненне, якое тычыцца выключнай якасці адзення. Рачай, я гэтае не буду. Гэта у нас сапсаваная вада. Это моя памылка, што я так раблю. Так, і мне трэба толькі... Не, ўсё добра, нават калі ў нас перагруз. Вось гэтае, дарэчы, мне не патрэбна з сабой. Эй, што гэта яна робіць? Дзяўчына, ты што, ашалела? Бля, тут яна кладзе, а тут? Адбываецца. А ну, пастаў. А ты п'янь. Ты паглядзі на сябе, га? О. Во. Нарэшце. Карацей, учора ўсё ж высветлілася, што літоўцы рэальна скралі беларускую гісторыю. Яна наша агульная гісторыя, як яны маглі яе скрасці. Так, што мы яшчэ тут пакінем? Давай паглядзім. 10. Гэта я пацягну з сабой, гэта мне трэба, каб вогнішча гарэла 3 дні. Запар, тут усё добра. Тут усё добра. Гэта мы нацягнем на сябе, калі будзем спускацца. Ага. Всё, так. Ножовка. Ножовка. Вядома, нам бы лепш яе адсюль прабраць. Вот тут у нас што? У нас тут нічога няма. Нам бы інструменты ўсе зацягнуць у нейкае адное прышпільнае месца, дзе яны будуць патрэбныя. Так, ну, адпаведна, молат мы таксама пацягнем. Зараз толькі вырашым, куды. Дзе да ўцежнай даліне толькі, ці не, дарэчы, трэба зрабіць сабе будзе ножоў. Так, давай мы гэта з'емо. Ось так. І ось так. Так, ну і хадзем адсюль. Нават краху пап'ем і хадзем. Туман. Надвор'е шыкоўнае. Мяркую, што можам ісці. Так, зразумела, ну гэта не повод дрэнна ставіцца да літоўцаў. Ну гэта ж іх частка гісторыі ж таксама, не? І наша гісторыя, і іх гісторыя, і польская гісторыя, і украінская гісторыя. Гэта ўсё пра наш вось гэты інтэрмарыю. Ад мора да мора дзяржава. Гэта ўсё наша агульнае. Тое, што нас звязваць павінна, а не наадварот. Я разумею, што
прапаганда лукашэнаўская, яна менавіта наадварот спрабуе зрабіць пастаянна. Яны скралі, яны карыстаюцца ёю. Прыпяць, дарэчы, вяртаецца ва Ўкраіну, узгадай. Чые гэтае слова? То бок, ну... А куды пайшоў гэты? Вунь туды. Вось. Так што, як на мой погляд, гэта ўсё бязглузда. Інструмент, які мусіць аб'ядноўваць, ён раз'ядноўвае чамусьці у некаторых галовах. Лёха, вітанкі! А колькі тут главаў? О, 5. 5 яшчэ не выйшла. Лёха, вітаначкі, нікому такога навек Лонг Дарк. Ну, глядзі, як цудоўна тут. Ну, што гэта, кепскае надвор'е? Я лічу, што не. Це добрае надвор'е ў нас. Вось, каб драпежнікі былі паспакайней, ну гэта так. Так, ну я лічу, што мы не будзем спяшацца, мы проста пойдзем сабе у нашу уцешную даліну, так і назавецца. Вось, ды спакойна. Мы там у бункеры сагрэемся. Нават калі трошкі згубім ХП, нічога страшнага, у нас яшчэ ёсць 15 бярозавай кары. Што фу-фу-фу, Лёха? Што ўжо такого? Дарэчы, я учора сонейкі вясенні пах, ну так, гэта ні на што не зменіш. І не заменіш. Як там учора в Атафакі быў стрым? Чым скончылася ўсё, бо я потым адышоў ужо. Цікавае, штосьці адбылося, апроч згушчонкі. Якая ўсё ж такі гушчонка перамагла? Хром. Крацею, што мы будзем сёння рабіць? Я хачу прайсціся па лакацыях, такіх як вось уцешная даліна, і патрапіць на загадкавае возера. На што мне гэтае трэба? У нас на загадкавым возеры даволі шмат тканіны, і у нас там яшчэ ёсць трошкі скура. Пры гэтым пры ўсім ва ўцешнай даліне на шмат скур. Мы ўсе гэтыя скуры сабе возьмем у кішэньку і пацягнем. Адрамантуем сабе адзежу. Абсалютна ўсю адзежу на 100%, апранем. Вось такім чынам мы выканаем першую нашу задачу дасягнення. Вось якое нам ад нас патрабуе апрануцца абсалютна ва ўсё, што ёсць на 100%. Не, я таксама адным вокам глядзеў праца, больш як бы бачыў нічога цікавага. Ну, мне таксама падалося, што там больш нічога не было, там нейкая актыўнасць была ў чаце. Таксама не вельмі высокая, вось, і я падумаў так, што, мабыць, хутчэй за ўсё нічога і не было. А ўжо потым я бачу, што я на Шаграйле рэйд зрабіў, гэтак далей. А, дарэчы, у мяне навіны на конт наступнага тыдня. У мяне ўжо і аўторак адваліўся, то бок у панядзелак, і ў аўторак не будзе стрымоў. На жаль. Як я казаў, усё гэтая праца, яна планы касуе. Яшчэ вельмі вялікая пагроза на пятніцу таксама, што і пятніца адваліцца, і... Ну там паглядзім, што да чаго. Спадзяюся, больш нічога не адваліцца. У запой, ага. У забой. Ты крыху памыліўся. Так, вось наша уцешная даліна. Давай-ка апранем наш заплечнік.
Что? А, ну все, зразумела. Чакай. Чакай. 250 грамм треба скинуть. Это скидаем. И что мы тут можем еще скинуть? Ну, вот так вот. Так, давай тут сховаемся, погреемся. Так, адсюль мне б ведаеце, адсюль мне б на сядзібу потрапіць. Карбонная скрыня. О, тканіна. Руками, калі 30 хвілінак. Давай. Патрэбна. Тут трэба нам, каб цяпло было. Так. Где ложек тут? Карацей, зараз трэба ісці нам на сядзібу. Паглядзець, якую скуру мы там пакінулі. Потым праз Свіран павярнуцца ўжо на наше загадкавае возера. Ось такі план. Так, ну а на загадкавым возеры я б хацеў ўжо адрамантавацца. Усю адзежу. Нам трэба будзе мець приблизно 4 скуры медведя, приблизно 6 скур оленя, 2 труса, так, 2 труса и... Ще курпики нам потрібні. Слухайте. Нам потрібні курпики. Ага, квохчете ви. Треба так само пух поглядеть, де у нас лежить. ВРВ, вітанки дерев, як маюся? Добре маюся. До речі, ВРВ, я нічого не розумію, в яким чаті ми обмірковуємо Ready or Not, коли ми там збираємося сьогодні, не сьогодні. Падаецца, гэта недзе ў біл-контент, правда было? У лепусы, так. Ватафака пасля 2-3 гадзін выгарае. Ці ад гульні, альбо ад паплечнікаў. Я мяркую, што ад гульні, бо, ну, гледзячы на свой досвед у гульнях, мне сапраўды цяжкавата гуляць больш 2-3 гадзін, апроч вось гэтай гульні. The Long Dark на бягучы момант. Я ўжо маўчу пра танкі, калі тое было. Там просто ўжо не вытрымліваеш, ты не можаш канцэнтрацыю атрымаць, рашэнне прыймаць адпаведна эфектыўнае. Так што, хутчэй за ўсё, гэта просто стомленасць, калі мы кажам пра Ватафаку і Ark Raiders. Гульня такая сама па сабе, шчыра кажучы, не вельмі мяне ўтрымлівае да ўсяго ж. То бок бадзяешся, лутаешся. Вось, ну і трошки актыўнасці. Ось калі ёсць паплечнікі тыпу сябры, то шыкоўна. Яшчэ ось калі ён з Артёмом у гэтым гуляе. Калі так самому у самоце, ну не ведаю, што там увогуле рабіць. Там ёсць чат пра гульні, А, так, узгадаў. Там ёсць пра музыку кіно, штосьці такое, і пра гульні таксама было. Я зразумеў, то бок мы там будзем сінкацца раптам што сёння. Мы ж сёння ідзем ці не? Там без... Я нічога не блытаю.
Ідем. Добре. Так, ось наконт алейніх скураў я не памятаю, ці іх было дастаткова ў загадкавым возеры, але раптам што-то будзем фарміць сабе, сушыць. Так, вось, амаль дайшлі сюды. Трэба схавацца і саграцца. Шкада, што пакуль няма сонейка, не хачу распальваць вогнішча. Вытрачаць запалку. Так. Папілі крыху. Так. Спаць не пачакаем. Давай. Выкарыстоўваў свой спальнік дзеля таго, каб мне чакай, дай галінку ўзяць. Каб мне нішто. Бо яго тэмпература вышэйшая за вось гэты ложак. Гэты ложак, падаецца, дае 2 градусы, а мой спальнік дае 7. Я хутчэй саграваюся, і мне не трэба ж было чакаць гадзіну. Так, я там вас адзначыў, дзякуй. Я потым пагляджу. Мне яшчэ сёння да халеры сваіх спраў такіх незвычайных, але прыемных. Зараз вып'ем гарбаткі, каб нам цяплейша было. О, бляха, паскудны які. Выходим. Там мы и до сядзібы, и до свірана дойдем зараз. Все позбираем, и все лохмотье гатаем. Якое нам трэба. О, карацей. Трэба будзе, дарэчы, заўтра яшчэ пад'ехаць, а мо не заўтра, можа ў іншы дзень які. Тэхагляд трэба на машыне праходзіць. А можа, у якісь дзён, калі ў мяне не атрымаецца пастрыміць на наступным тыдні, вось так, мабыць, будзе лепш. Зрабіць працу, як мага хутчэй, і калі там застанецца якая гадзіна-паўтары, з'ездзіць і агляд прайсці. Во, так будзе лепш. Полное, ой, не тое, што кішэні, а просто ажно, так бы, ведаеш, каб яно было так, то варта было сказаць, што яно з рук валіцца, але яно не валіцца, дзякуй Богу, пакуль усё кантралюецца. Адзінае, што не магу зрабіць на бягучы момант, слухай, трэба пагугліць, можа, у нейкій Літве ёсць гэтая штука. Мне патрэбна для рамонту машыны электрычны гэты хамулец ручны. Ну як ён, электрычны, не ручны. Ось, на задняе кола, бо ён у мяне аўтаматычны, і ён не працуе зараз, бо ён... Што згарэць, якая халера з ім сталася ўжо, не памятаю. Хаця не працуе. Мне яго трэба знайсці, у Польшчы яго няма. Вось, на разборках. Трэба ў Літве паглядзець, замовіць. Каб прывезлі сюды. У немцаў глянуць. У немцаў глянуць. Немцаў глядзеў на eBay. Там былі даражэйшыя значна. Ну, гэта eBay. Можа, калі так, каго знайсці, у каго будзе.
Так, калі так на дворе захаваецца, слухайце, дык мы і дойдзем за адзін дзень да нашага возера загадкавага. Ну, хаця б прынамсі да ГЭС. Гідраэлектрастанцыі. Так, вось ціхай сапаю. Давай, дзед поспехаў, давай. Паскуда выюць якія, га? Ты паглядзі на іх. Я вось думаю, ці варта тут недзе пакідаць молат і інструменты. Вядома, не. Інструменты мне патрэбныя на якой лакацыі? Дзе іх у мяне не было? Во, тут не было. Інструменты мы тут пакінем. У свірані. А вось молат трэба цягнуць. І, здаецца мне... У нас жа ж молат ёсць раптам што на чыгуначнай рамонтнай станцыі. Там, дзе лакацыя разборная чыгунка. У нас ёсць на багне самотнай. Там таксама мы рабілі сабе наканечнікі, яшчэ варта зрабіць будзе нажы. Бо у нас 4 кіпцюра ёсць. І лягчэй не рамантаваць будзе нажы гэтыя, а менавіта зрабіць новыя. Каб яны проста былі ляжалі дзе-небудзь, і мы потым прыходзілі, бралі. Вось так, вось 3-4 нажы, якія тут у нас будуць мецца, ды і потым несці, напрыклад, у чорны камень, у турму, на направу. Так, ну, псуецца на дворе, пытанняў няма, псуецца на дворе. Зараз паглядзім, ці ёсць тут мяса якое. Нічога няма, слухайце, мы запыласосілі абсалютна ўсю лакацыю гэта. У нас на сядзібе няма ежы. Што у нас тут? Так, тканіна. Давай паглядзім сюды. Дзве скуры, ёпта маць. Так, ваўчына, тут нічога няма. Чакай. А дзе ж мы? Маглі пух прыхоўваць, калі ён тут быў бы. Мабыць, нідзе. 47. Усё, хадзім туды. Хадзім на свіран. Стейбл хаотик. Вітанкі, рабуем чужую хату. Не, гэта цяпер наша хата. Тут на гэтым востраве ўсё нашае цяпер. Бо ніводнага чалавека няма. Ёсць адзін чалавек, які жыве на сваёй яхце. Вось, усё астатняе гэта наша. Твоя хата, моя хата. А не, трошки інакш. Ты ж ведаеш, пра што гэтая гульня? У сэнсе лор гульні гэтай, правда, ці не? Ці ты не ведаеш яго? Да рэчы, вітанкі. Так. Не гуляўся ніколі. Тут жа ж проста сусед заключаецца ў чым? Быў катаклізм электрамагнетычны, які зламаў абсалютна ўсе электронныя прылады. Усё, што мела дачыненне да электронікі, яно зламалася, не працуе. Мы тут адзінае, што можам направіць, гэта працу вось вежаў, вось тых, вось, бачыш, яна па цэнтру экрана зараз на гары. Радыёвежа. Гэта адзінае, што можа працаваць. І катаклізм быў цікавы тым, што ён нейкі магічны, плюс-мінус, таму што зараз на гэтым востраве
адбываюцца паўночныя ззянні, якія прадукуюць вельмі моцнае электрычнае поле. Ну і праз гэта пачынаюць працаваць, напрыклад, рацыі. Ну і вось тая вежа. Усё, што мае дачыненне зноўку да электрычнасці камп'ютары, там ліхтарыкі і гэтак далей. Людзі на гэты момант у выжывачы, пакуль мы тут з'явіліся, яны ўжо ўсе памерлі альбо эвакуяваліся з гэтага вострава. І тут ніводнага чалавека няма. Абсалютна не знойдзеш. Вось, у апошнім дапаўненні, якое было у пазамінулым годзе, напрыканцы 24-го, дадалі гандляра, які жыве, дарэчы, мядзведзь там бадзяецца. Бачыце? Вось, дадалі гандляра, які жыве на караблі. Яхце. Так, гэта у нас воўк, а там у нас... Так, ну раптам што ў мяне ёсць усё неабходнае, каб абараніцца ад іх. А вот яшчэ адзін воўк. Гэта пачуў нас. Давай. Ну што ты, божа, ну ён яшчэ схаваўся з гэты. Давай. Просто ўлыч. Ось, такім чынам, усё, што на гэтай выспе ёсць, усё належыць нам. Мы тут адны. Так, гэта яшчэ адзін воўк. Давай, я падумаў, што гэта здалёк. Мядзведзь быў. Давай. Магчыма, я не памыліўся, і мядзведзь недзе там далёка, бо мне чамусьці падавалася, што ён быў амаль вось каля гэтых дрэў. А ваўкі выявілася значна бліжэй тут. Так, а сэнс, каб не памерці тут? Ну, сэнс так. Сэнс, каб выжыць. Тут, бачыш, у нас 42-гі стрым ужо ў гэтым выжывачы. І мы намагаліся даведацца ўсю гэтую гісторыю. Чаму, напрыклад, адбылася гэты катаклізм? Адкуль увогуле пайшла гэтая катастрофа, так? Высветлілі, што мелі дачыненне да гэтага вучоныя, якія займаліся вывучэннем клімата. Там сярод іх быў псіх, якога звалі Рюдзігер. Так. Вось, ну, карацей, там такая заблытаная кранальная гісторыя, як у яго закахалася адна з супрацоўніц, як яна яму дазваляла абсалютна што заўгодна рабіць. Так што такія справы. Вось мы літаральна 2 стрымы таму скончылі гэтую гісторыю. До самага канца дайшлі. І зараз, па сутнасці, будзем выжываць, бо ёсць дасягненні ў Steam, якія б хацелася атрымаць. Так, тут нічога няма. Тут скура. А тут бурлы. Так, вось гэта мне трэба, і вось гэта мне трэба, і гэта мне трэба. Усё, так. Вады яшчэ хапае. Зараз толькі з'ем пойдзем кавалачак мяса. Што тут? Вось гэта. І ласіная скура ёсць. Ну, блін. Як мы сябе пачуваемся? Ну, шчыра кажучы, мы блага пачуваемся. У нас ужо надвага такая сур'ёзная. Так, нам тут трэба пакінуць інструменты. Што мы можам яшчэ пакінуць?
І па сутнасці ўсё. Давай мы молат скінем. Будзем ведаць, што ён тут ляжыць. Спадзяюся, што раптам на чорны камень яго трэба будзе зацягнуць, то мы акурат будзем праходзіць паўз гэтую лакацыю. Всё, зараз ідзем. Так, мы тут ніякага драпежніка на сябе не працягнулі. Спадзяюся, што не. Так. Все, поели. Попили. Давай так зробім. Зараз сабе зробім гэтых паходнікаў. Памятаю, засталося 5. Уголь, палка. Вечар. Мы да ГЭС павінны дайсці, нягледзячы на нашу стомленасць. Так, туман, тое добра. Хадзем там туды. Карацей, гульня па сабе сама, яна цікавая проста механікаю, балансам вось гэтых момантаў і умоў, у якіх табе трэба выжыць. Так, гэта мост у нас, так, нам сюды. О, дзякуючы таму, што туман прыйшоў, бачыце, пацяплела настолькі, што нам зараз не халадно абсалютна. У нас тэмпературная скаля паказвае, што у нас плюс, дзякуючы вось паходні і нашаму адзенню. На шляху яшчэ трапіцца фотка. І мядзведь там будзе валэндацца як валацуга. Фотку там і павінны абыходзіць, бо кожнага разу ўдаецца гэта зрабіць, а вось з мядзведзем можа так не стацца. Кто у нас там ляжыць? Олень. Ну то хай ляжыць. Так, добре. Дайте узгадать, где мы можем знайти курпиком на загадковом озере. Что-то мне подсказывает, что нигде.
Ось я не пам'ятаю, де там яны былі хоць раз. А, не, вот згадаў, на гары. На гары яны былі. Так, трусаў мы папалюем. Мы сабе наробім гэтых стрэл закалёных у вагні. 25 трусаў трэба будзе прыстрэліць. Вось, з дапамогай іх. Ну і адпаведна корпікаў таксама мы сабе настраляем. Так, штосьці котка маўчыць. Яна ўжо тут была. Ваўкі выюць. А котка пакуль маўчыць. Можа, яна не рэснулася, калі мы зайшлі? Ага. Сказаў я, і вось яна, блядь, падала голас свой. Каб толькі слухаць яна на... Блядь, ну яна проста раве нібы на вуха нам. Дзе ж ты, паскуда рудая, хаваешся ад нас? Паспрабуем адсюль зайсці. Главное, ногу не подвернуть, чуешь, малая? Так, добре. Адсюль хотя бы гляд будем. Вось на гэтае месца. Так, сюды кошки апранем, каб верагоднасць зламаць ногу была меншая. Давай, сползай. Валера, бляха, але ж я наравела гучно. Нібы яна вось тут сядзела. На гэтых каменьчыках. Яшчэ 4 засталося паходні. Злева, магчыма, будзе зараз мядзведь. Так, ну мы адыходзім ужо ад яе.
Уже не так гучно. Стамілася дзяўчына, пачакай уже, дойдзем до пячэры, там можам сапнем краху. Так, ну что, медведь будзе у нас? Ці гульня просто нас пропусціць до пячэры? Ага, 8 медведь. Калі такое было? Давай, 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 дзяўчына, пераставляй сваімі капытамі. Ой, ён там за пагорачкам. Так. Ну, я думаю, што адарваліся ад гэтага патлатага. Ён не мусіў развярнуцца і ісці ў іншы бок, каб нас перахапіць. Добра. Больш-менш спакойным.
Так, пераход на ГЭС. This pack is getting kind of heavy. Так, трэба паходні, трэба будзе распаліцца, слухайце. Так, ёсць у мяне яшчэ, ёсць. Come on, little fire. Так, зараз паскручваем усе гэтыя паходні. Все, так. Так, а то, что у меня под ногами было, я поднимал ці не? Я не поднял. Вось распавядзі, як ты аднойчы прачуўся і пачаў перакладаць. Гэта не было сёння. Калі што. Гэта проста мы гулялі ў Ведзьмара. Першага ў другога. І я шукаў беларусізатар ужо на трэці. Вось, гэта калі мы кажам з тобой пра пераклад Ведзьмара. Не знайшоў, вядома, што не было. Вось. Але і ўкраінізатар я таксама не знайшоў добра, каб быў задаволены. Вось, пры гэтым пры ўсім пакуль шукаў ўкраінізатар добры. Я натыкнуўся на тое, што Redkit выявілася, выпусціў CD Projekt Red. Выпусцілі Redkit. Я паглядзеў, што гэта такое. Просто ачмурыў ад таго, як проста зараз можна зрабіць лакалізатар. Дзякуючы гэтай туле. Табе не трэба ведаць ні праграмаванне, каб расшыфраваць гэтыя гексы, нічога не трэба. Просто запускаеш, рэдагуеш контент гульні. І ўсё. І вырашыў, што зраблю з дапамогаю шаі спачатку. Вось, але шаіха адпрацавала кепска. Увогуле, паспрабаваўшы некалькі розных мадэляў шаі, выявілася, што лепш за ўсё перакладала Google Translate. Просто звычайны, нават не Gemini. Вось, і я зрабіў пераклад спачатку файлаў стрынгаў Google Translate, потым перачытаў усё, выправіў памылкі, уніфікаваў некаторыя там тэрміны, ну і так далей. Любой гульні, альбо толькі Ведзьмара яны. Гэта яны зрабілі выключна для сваёй гульні. Таму што Redkit, ён дазваляе гэтае не толькі локалізацыю мяняць, ну то бок ты можаш дадаваць любую мову іншую, замяняючы тое, што ёсць. Вось, але і агулам зрабіць абсалютна новыя квесты, выкарыстоўваючы тыя мэшы, мадэлі, вось, і ўсё, і скрыпты, якія маюцца ў гульні. Вось, ты проста перавыкарыстоўваеш. Агучку можаш мяняць таксама. Усё гэта даступна, толькі трэба ведаць як. О, нам туды. Вось, так што такім чынам прыйшоў да перакладу Ведзьмара 3-га. Адзінае, што я сапраўды спадзяваўся, што я зраблю пераклад гэты з дапамогаю шаіхы. Так, і, ну, ён мяне адыме 1,5 месяца, прыблізна так я думаў, 1,5 месяца.
Вось. Выявілася, што простое, што якасць, ну, была вельмі кепская. То бок, мяне, што проста бянтэжыла, прынамсі, на той момант, гэта тое, што пастаянна Шаіха перакладае сказаць расейская, як сказаць беларуская, разумееш, хаця ў беларускай існуе як найменей 3 варыянты, як яшчэ гэта можна перадаць. Вось, і пад кантэкст выключна казаць пастаянна, сказаць, ну, ён не падыходзіць. Тым больш, лаяцца Шаіха абсалютна не ўмее. Яна проста транслітарацыяй зробіць расейскую гэтую лаянку. Да ўсяго ж не вытрымлівае пераклад тэрмінаў пастаянна на працягу ўсяго тэксту. Напрыклад, яна можа... Што там было такое цікавае? Авалак, калі памятаеце, персанажа такога. Па-расейску ён... Тыпу маг, чакайце, як там было выкарыстана? Ай, правідзец, падаецца, так, у яго там была назва. І ён, Шаіха перакладала яго як бачашчы, правідзец, вядома, яна пераклада проста. Вось, і... Чакай, што мне там падалося зараз узгадаць. Не падалося, а спадабалася. І я гэта, па сутнасці, уніфікаваў і на ўсю гульню распаўсюдзіў. Гэта дасведчаны. Во. То бок, мудры, усё ведаючы, пры гэтым свой зрок накіроўваючы ў будучыню. Вось, і гэтак далей. Ну, такія вось моманты, якія трэба было выпраўляць. Ну і вядома, яшчэ Шаіха вельмі моцна псавала канчаткі. Ну, гэта проста ўсрата было ўсё вось. Больш за ўсё мяне выбесіла менавіта гэтае, што канчаткі проста не беларускія часам былі, склоны, род таксама не вызначала. Вось, і імя, напрыклад, якой-небудзь Сабрыны Глевісік, было 4 варыянты, як яна гэта падавала. Ну, карацей, Шаіха ёсць Шаіха. Кажа, добрае надвор'е, ага. Вось, і праз гэтае, бачыш, ужо 2,5 месяцы перакладам гэтым займаюся і ўсё ніяк не скончу. Але нават калі я зараз буду выпускаць мод на беларусізатар, ён ахопіць толькі 90% контенту гульні, не контенту, а дыялогаў. Вось, і месцамі там таксама застанецца расійская мова, таму што я не знайшоў месцы, дзе яно захавана ў гульні, пакуль што, каб перакласці. Тыпу стартавы экран, тыпу... Там былі, падаецца, падказкі, там у квестах былі праблемы некаторыя, я таксама не знайшоў пакуль што. Можа, удасца, і ўсё атрымаецца, але без гарантый пакуль што. Зараз галоўнае да ГЭС дайдзем. Там ужо схаваемся ад гэтай завірухі. А Лёха працягвае ухваляць маладжара і гэтак далей. Дзякуй велічэзна за падтрымку, Лёха. Дзякуй. Так і ёсць. Не, як я казаў раней, мне гэта спадабалася. Працэс гэты. Я, дзякуючы гэтаму перакладу, нават падвышаю сваю беларускую, таму што Шаіха часам знаходзіць некаторыя пераклады не зусім звычайныя, назовем гэта так.
тое, што я па звычцы ўжо не ўжываю, праз тое, што актыўны слоўнік, ён такі, ну, шчыра кажучы, ён маленькі. Звычайна чалавек жа ж карыстаецца прыблізна 1000, там, 1500 слоў са слоўніку штодзённа. А калі так ужо займацца перакладам, трэба, каб слоўнік і налічваў як найменей 5000 і болей слоў. Вось, каб гэта хоць неяк было падобна. Вось і часам шэйха падкідваю гэтыя словы. Гэта прыемна. Сам працэс ён такі вельмі добры. Было б яшчэ хутчэй, калі б у мяне жалеза было больш магутнае і захаванне кожнага файла перакладу, а іх там мама родная, бляха, безліч проста. Яно не было так доўга, бо зараз у мяне з улікам таго, як што я даўно займаюся, ужо RedKit у двухкосці стаміўся. Ён файлік захоўвае, ну, прыблізна так вось 8 хвілін. То бок я магу перакладаць сам файлік прыблізна 5, а можа і 1 хвіліну, в залежнасці ад таго, колькі там рэплік, так, гэтых сказаў ад персанажаў. А потым націскаеш захаваць, і, бляха, сістэма пачынае яго захоўваць на працягу 10 хвілін. Такі, ёб твоя маць, ну. Просто сядзіш, чакаеш, пакуль яна завершыць гэты працэс. Так, я вось не памятаю, хоць ты мяне забіў, ці была ежа ў нас тут. На ГЭС. Штосьці мне падказвае, што не было. Трэба паглядзець, будзе выйсці там вонкі. А чаму не было? Таму што там ваўкі. Толькі выключна ваўкі з гэтага боку. Ну, амаль дайшлі ўжо. Так. Свету напаліў. Ой, слухай, свету напаліў шмат. Свету напаліў шмат. У мяне за гэтыя паўгады такі рахунак прыляцеў за святло, што проста піпец. Так, усё, паход не маецца, гэта маецца. Што па ежы? Я кавалак мяса з сабой тягнуў. Вось дурань. Бля, і у нас толькі 2 гэтых. Та ты шо? Так, ну пайшлі тады з ліхтаром, я не ведаю, тут сядзець на гэтым месцы няма чаго. Бо там мы выйдзем, хаця б упалюем нейкага ваўка, можам пасмажыць сабе яго. А тут мы нічога не зробім. Я думаю, то бок гэтая котка, якая раўла на нас зусім збоку.
Это простое, что у нас у кишэні ляжаў кавалак мяса, і мядзведь за нас сунуўся прамою наводкаю менавіта праз гэтае. Ашалець. Пашанцавала, што не атакаваў ніхто з іх. Ні мядзведь, ні пума, неяк абышлося. У мяне ёсць... У мяне у месяц 80 рублёў за святло. Так, у мяне, ну, з улікам, што у мяне 5 чалавек жа ж у сям'і. У мяне нагарала за гэтыя паўгады мінулыя 266 злотых, то бок 200 рублёў прыблізна. Вось. І самая вялікая праблема, мабыць, гэта была мой другі манітор, па сутнасці, які не быў маніторам, а быў тэлевізарам старым, памятаеш, я распавядаў. LG-ха, якой было амаль 17 гадоў. LCD, якая яшчэ не OLED нейкі, ці нешта падобнае LCD. Яна ў мяне хавала 125, падаецца, кіловат на гадзіну. То бок толькі адзін гэты манітор, у двухкосі манітор. Ён зжыраў на дзень у мяне больш за 1,5 кіловаты. Цывілізацыя. Не, ну вось зараз, глядзі, манітор я сабе набыў, то бок я разлічваю на тое, што будзе прыблізна 200 злотых на месяц, то бок яно павінна скараціць. Таму што у яго па параметрах гэтых, па сістэмных, ці як ён там называюцца, у яго 21 ватт, то бок у 5 разоў менш. Ну, амаль 6 разоў менш. За тэлевізор, які стаяў. Гэта я пра гульню, цывілізацыя. Ага. О, стрымачанка, вітаначкі, вітаначкі. Добрая гульня, дзякуй вялікі за зычанне. Зараз уже дойдзем до месца, бляха. Слухайце, мы падзяемся, у нас уже чвэрць зноўку голаду. У нас толькі 2 рагозіны. Ой, гэта кепска. Гэта, ведаеце, мабыць, мне прыйдзецца лепш кубак выпіць гарбаты, а не вады. Так. Так, ежа маецца тут нейкая, ці не маецца? Краху вады і ўсё, правда? Глядзець тут. На сходах нічога няма. Добра, хаваемся. Так, зараз вып'ем кубок гарбаты. Адзін, дарэчы, толькі ёсць. Нічога, калі што, мы запарым сябе. Все, так, лягаем спать. Что у нас еще ночь? Так. Ну добре, давай. Треба напарить нам. На воды і гарбату ў першую чаргу. Спачатку гарбаты. Некалькі кубачкаў. Come on, little fire. Come on. Так, разместить сюди, готовать, ось так. I'm not sure I can carry much more. А пераклад і на піратку стане
Ты, Лёха, мы ж з тобой неяк абмяркоўвалі, што буду рабіць і афіцыйны стімаўскі, і звычайную гэтую папку, як я назовецца, боже, зіпаўскую, з заменай файлу. Двадцать пять. Так. І апошні кубачок. Это ўжо які раз я, дарэчы, карыстаюся гарбатаю, каб не здохнуць ад голаду. Так, ой, не тое. Вода, 2 литра. Ось так. Так, ну і спаць мы будем 24 гадзіны. Каб нам добра было. А у меня памяць на 3 палёт. Алера, ну ты паглядзі, засранство якое. Завируха нас замкнула тут. Так, а нам сядзець тут нямашака чаго. Нам трэба лезці, каб было што есці. Валера. This pack is getting kind of heavy. Паскудство якое. То бок нам лепш замерзнуць, чым згубіць бонус у 5 гэтых кілаграмаў. Так. Раз. Не, вядома, што нічога кепскага не станецца раптам, што. Але не хочется ўсё ж таки 5 кілаграмаў, гэта 5 кілаграмаў. Starving. Так, цікава, ваўкі адрадзіліся, якіх мы тут білі? Вось гэты адрадзіўся адзін. Wonder if I can drop any of this gear. Хаця, можа не спяшацца, можа забіць яго, я вось думаю. Калі ён тут уже рэснуўся, ну. Як то кажуць. Наканавана было. Давай, хадзі сюды. О, рагозіны яшчэ пазбіраю. З гэтага участку, так. Jeez, this is cold. О, дзяўчына, вы незадаволеныя, што халадна.
Чуєш ти, бадяга? Я ж бачив тебе тут тільки що. Просто. Oh, so cold. О, там курпік ще. Так, каб зняць мяса 14 хвилинок, добре. Ну, Pack шикарно. is getting too heavy to carry. Пойдем, зараз будем собі готовать 4 кавалочки вовчатины. Can you eat trees? Because I'm gonna eat a tree. Так, у Белостоку снег уже не ляжет. Ой, уж давно. Ще на минулом тижні розстав здесь. Только ведаешь, есть такие у нас доми у Белостоку, где на паўночным баку дому. Яно ще може бути. Тому що часом тут... часто тут доми будували гэтым, бляха. Ну, типу, 9-павярховік звичайний, але усі гэты пляскаты сваёй плашчынёю у бок поўдня, і адпаведна адбывалася тое, што там на поўначы, куды вокны выходзяць і гэтак далей, там цень пастаянна. Вось, і гэтыя прыбіральшчыкі, якія снег гуртавалі у такія намёты вялікія, ну яны да сих пор да гэтай парышча маюцца. У вас яшчэ ё? О, што сабе. Мне ўжо так халаднейшае у твоіх мясцінах. Так, ну мы зараз насмажым, з'ямо, а тут кавалачкі 2 пакінем. I'm not gonna be able to carry this load for much longer. Бо трэба, каб тут былі прыпасы нейкія ежы, гэта 100%. Так, палка. Так, ужо 4 стралы, де трэба будзе зрабіць, дарэчы. 4 наконечники маюцца, так. Что у нас тут? 25. Раз, два, 3. Нібы такое абмежаванне... А, не, абмежаванне не можа быць, тому што мои 20% паходні даставалі, я памятаю. Так. 31 хвилина, ну добре, давай. Ще один, і потім уже м'ясом наїмося. Так.
Все, так, и 2 кавалочки мы покинем тут. I'm not sure I can carry much more. Это мы площадь скинули. Надвор'я нас тут потрымае крыху, але ж я ўсё роўна пайду, я не буду чакаць. Зараз тыя кавалачкі прыгатуюцца, я пайду туды ў бок турыстычнай гэтай базы. Даецца, тут былі, бляха, сховінкі. Не? Ну і халера па табе. Так. Нема схованкі, дык нема. Так, я справы. 30, 29. О, чакай. 3,6 важыў. And this pack is Падаецца kinda вол. Чотири кавалочки у нас амаль на 4 кілограми. Добре. Ось сюди, каб було бачно. Попили водицы и пошли до хаты. Так, трэба падумаць. Толькі што нам трэба аднавіць стрэлы, гэта зразумела, але хутчэй нам трэба спачатку нарабіць стрэлы з звычайных галінак, каб можна было пайсці напаляваць 25 трусаў. Так, гэтымі стрэламі, закалёнымі ў вагні яны завуць. Скрыпты. Вось так. І паглядзець яшчэ прыпасы, што там па адзенні. Магчыма, мы зараз выканаем ужо дасягненне, звязанае з адзеннем. Курпікі, якія квохчуць унізе. Wonder if I can drop any of this gear. Яны вельмі мне патрэбныя. Чуеце? Бо тут на гэтай мапе па сутнасці 2 рэспа для курпікаў. Не, 2, 3. Там адзін памятаю, тут адзін. І трэці каля турбазы, але гэта каля турбазы я ўжо не памятаю, каля апошні раз яны там рэсаліся. Так, дарэчы, яшчэ алень. Так. Я б хацеў паглядзець, дзе яны. Бо ён не быў ужо тут зусім побач. Охо. Слухай, толькі не кажы, што ты тут адзін, а? І дзе ён?
Ой, халяра ясная, каб табе пуста было. Паскуда. Пернатая. Ці ён уляцеў? Калі я паходню скіну, ці што? Добре, хадзем. Не тут, дык на гары упалюем. Мне, па сутнасці, каб адраматаваць свае падкладкі, патрэбна будзе толькі аднаго крупіка, але каб припасы нейкія зрабіць пуху, там, дзеля таго ж спальніку, вядома, трэба больш. Так, добра, жаладым. Так. Мы, да рэчы, сёння не надта доўга будзем сядзець, нават да першай гадзіны. Не хацелася б трымацца проста, што ёсць дзве справы, якія трэба зрабіць. Ну, за гэтую гадзіну маецца на ўвазе. Вось, так што... Раптам, калі ў нас усё пойдзе добра, то... Завяршымся прыблізна праз 1,5 гадзінкі, было б ідэальна. Недзе вые, а дзе ён вые, дзе стаіць? Гэта шэрая поскудзь. Вось ён ідзе. О, іх нават 2 тут, ты паглядзі. Ну то шо, хлопцы, вы мне мяса принесли, ці што? Давай, ты першы будзеш. Зараз паходню мою задзьмуем. Так, вось што мне трэба будзе зрабіць, гэта залутаць з яго мясам. 4 кілаграмы, вось так. Я яго тут пакіну, бо туша яна знікне, а мяса будзе ляжаць. Гэта каб у нас припасы былі на гэс. Мы потым зацягнем. Давай. Мы і цябе залутаем. Тут уже лепш. Гэта агулам у нас атрымаецца 9 кілаграмаў, правда? Ваўчынага мяса. Там 4, тут 5. Вось, і яшчэ там 1,5 ці 2 ляжыць. То добра. Як-небудзь зойдзем пасмажым. Адзем. Бо там яшчэ адзін будзе, я памятаю, там каля чырвонага вагона стаіць. Як доўга ідзем, слухайце, ўжо 1,5 гадзіны мы толькі пераходзім з Ваўчынай гары, ну, загадкавае возера, каб пачаць дасягненні выконваць.
Давай ближэй до чыгункі. А яго няма? Ну то добра. Наадварот, гэта лепш нават. Так, шикарно. Так, ну і той таксама аднавіўся воўк, якога мы забівалі, калі пераходзілі ўжо. Прайшоў час. Но гэты нас будзе паляваць толькі, калі нам трэба будзе пайсці пазбіраць дровы на стрэлы, закалёныя ў вагні. А стрэл мне патрэбна будзе прыблізна 10 штук. Ну, плюс-мінус. Каб паляваць 25 трусаў і прыблізна 4 курпіка, гэта 30. Адной стрэлы хапала на 3 стрэлы. Ну, прыблізна так, 10 штук мусіць выстачыць. Так, зараз узгадаю толькі ці... У нас трусы былі тут, побач з намі. На гару туды падняцца, потым трэба было спусціцца да мядзвежай пячоры, потым на возеры. Так, была там палянка трусіная. Так, дзе яшчэ трусы ў нас нараджаліся. Добра было б на адной лакацыі ўсё гэта ўпаляваць, але ж... Ай, прыемненька ісці так, толькі што халадно. Снег так лёгка падае. О, я памятаю, там былі наверсе. Ну, карацей, пабадзяемся, пашукаем. Так, і адразу трэба спраўдзіць, як тут у нас прыпасы ежы. Калі што, трэба ісці на паляванне туды, на возера. О, ваўчына ёсць. І аленіна ёсць. То бок, няма. Няма патрэбы, добра. Можна спакойна ўладкавацца, спакойна паесці. Выдатна. Так, схавай ты гэты лук ужо. Дзяўчына, нешта ты разышлася. Гатова. Так, скура высохла. І вантробы, вядома, высохлі. Так, давай сюды перакінем усе нашыя скуры. Ага, уже ўсё. Раз, два, тры, чатыры, пяць, шэсць. Цудоўна, тое, што трэба. Так, трусіныя скуры ёсць? Ёсць, тое, што трэба. А, тканіну сюды, трусяціну сюды. Гэта сюды. І у нас 4 яшчэ мядзвежыя скуры. Шыкоўна. Значыць, мы зоймемся адразу рамонтам. А, для каптура нема скур. Для каптура нема скур. З халера. І дзе я пакінуў? Пума. Дзе пума на гэтай мапе? Яна была ў голе. Тут што? Так, давай сюды. Ну вось гэтыя наборы. Якія мне патрэбныя будуць. Так.
для ремонту. Так, пойдем у сметник выкинем. Ой, гэты брухт, які мы зараз павыцягвалі. Так. Скидаем. 15 вугалю. 15 вугалю. Ці нам яго надоўга хопіць. 15 вугалю. Гэта па 1,5 гадзіны. То бок гэта 15 гадзін прыблізна, плюс яшчэ 7, 22 гадзіны. Вогнішча. Гэта яшчэ мала. Так, дзве бульбачкі. Што ў нас тут? Ёсць, у нас ёсць сродкі дзеля выпрацоўвання стрэл. Тое добра. Так, тканіну. Паколькі мы ремонтам адзення зараз не будзем займацца, тут тканіну я б скінуў. Што ў нас тут? Шэбрухт гэтага. Папая, так. Ужо 3 кілаграма. Трэба тут схаваць гэта ўсё. Так. Всё гэта з сабой пацягнем, кінем там у сметнік. Добра. Так. Гэта нельга кідаць. Вось гэта разабраць. Кепскія паходні таксама зараз разберем. У нас вечара яшчэ палова цягавітасці ёсць, і там можна пакінуць сабе, дарэчы, на ноч справу гэтую. Так. Ліхтар мне пакуль што не патрэбны. Ліхтар скідай. Тут мы скінем паходні. Проч адной на всялякі выпадак. Гэта мы таксама кінем проста, каб не было ў кішэні. Давай, што такое? І што можна яшчэ пакінуць тут? О, 60%, слухайце, ну. Трэба рамантаваць, трэба. Подкладка 78, 83. Гэта я апрануты ў кошкі быў ўсё яшчэ. Ой, прыдурачны, ну. Так. Вось так трэба. Крацей, мне трэба знайсці скору пумы. Бо гэта я знайшоў, адрамантуем, гэта адрамантуем. Адрамантуем. Боты ёсць, няма толькі пумы. Пуму апошнюю мы забілі і кінулі ў пячоры сохнуць. У попельным каньёне. Гэта не лічыцца, недзе павінна быць яшчэ. Што калі яна ёсць на разборнай чыгунцы? Ёсць яна там ці не? Не памятаю. Задачка. Задачка, слухайце. Так, што яшчэ можна скінуць? Пайсці пазбіраць дровы. Зараз гэта больш важнае, так. Сюды зараз паскідаем. Вось гэтыя рэчы. Так. І яшчэ вось шыпшына. Рэйша, ага. Жалуды перапрацуем, каб была кава. Што там па надвор'і? Адзін. Тут галіны ён. Адна ляжыць.
Шкада, што няма сонейка. Так бы можна было распаліць вогнішча сабе было. Не вытрачаючы запалачкі. Так, што тут? Пуста як заўсёды, толькі дзве гэтыя велічэзныя галіны ляжаць. Давай сюды нырца дамо. Ваўчына, ты тут ё? Нібы нема. Так, у такім выпадку зараз мы зоймемся наступным, паколькі ў нас няма магчымасці адрамантаваць адзенні праз тое, што няма скуры пумы. Так, якую я забыўся і пры гэтым пра ўсім нават і не меў, бо я б яе знайшоў. А можа і не. Падаецца, яна была на радыёвежа у Паўцешнай даліне. Я памятаю, што мы там палявалі, але памятаю толькі на ваўкоў, што палявалі ось. Што мы там пуму забілі, я не памятаю. Зараз, карацей, збіраем галіны, галлё гэтае. Вось, і робім сабе стрэлы закалёныя ў агні, ідзем паляваць на трусаў па ўсёй мапе. Так, і было подарэчы. Гэта хто ў нас там ідзе? Гэта воўк ідзе. Ой, чакай, сюды, сюды, сюды. Зараз выйдзе праз дрэвы. Я табе гарну. Так. Лайка, слухай, малеча. Мы вось так табе зробім. Мясо нам патрэбнае, слухайце, скора нам таксама патрэбна. Таму што я памятаю, што ў нас там ёсць адно дасягненне, звязанае з ваўчынымі нагавіцамі. Ён то позавецца апрануты у мякенькае, неяк так. То нам трэба будзе пашыць нагавіцы з ваўка. Адпаведна, яшчэ будзе спальнік з мядзведзя. Ну і легче спаць, нам кажуць у такім выпадку. Ладно, уже ідзем да хаты ў такім выпадку. Вогнішча не распаліць, сонейка няма. Нічога страшнага. Так. Як у нас там справы? 38. Цудоўна. На 10 стрэл нам гэтага хопіць. Вось, і пры гэтым пры ўсім пасмажым яшчэ ваўчыну. Цінае, што зараз дастану лук, праз тое, што ў нас на возеры шмат ваўкоў, яны могуць пачуць, пакуль я тут бадзяюся.
У нас є Сонька, віншую. У нас так само є Сонька. Я ўсё жыццё думаў, што гэта нічыя не ўласнасці, яно агульнае. Свеціць адпаведна без наяўнасці чалавецтва, калі гэта трэба. Хотим. Так. Так, заўсёды падрубаем эхалакацыю. О, у нас тут ще были галинки, добре. Так, не тоем. Сюди подпалили. Так, відповідно, ось так. Розпалилися. Come on, little fire. Come on. Додаємо палива. Ось так. Сюди. Сюди приготовили м'ясо. Кілограм так. І тут кілограм, добре. Покуль водою запілім. Давай поглядим, як ми можемо зробити собі стріли. А нам потрібно перо. Угу. Перо, давай поки що все. Стоп, не то. 22 хвилини, 3 стріли, то бок мені треба спочатку одну зробити, давай. Девять, 8, сюда. Подготовили сюда. Так, ще раз зробимо собі. Так, ну і отрымливается нам ще 2 рази так треба. 14, 13. Это мы уже, мабуть, собі зробимо. Все. Не, стоп. Ось сюди. Так, а ось тут ми зробимо води. А 12 хвилин усього. Добре. Так, ще раз. один расправление сюда. Так, додаем палево с шикарку. И робим опошню. Шиковно. Так, воду забрали. 39. Только пол-литрики. Вот так. Пойдем выкинем мясо. Вонки, так. А, и пуш у меня там так само ее. Ось сметник треба покласти. Так. Той кавалочек, який зараз там. Смажиться чи не смажиться, гэта мы потім розберемося. Так. Там нехто бадяється зліва все ж таки. Так, скуру вовка треба скинуть. Як тут наши справы? 10, 10, 9 и 26.
Па сутнасці ўсё добра, так? Пакуль што згасім. Проверяем, что мы проверяем. 17 ёсць. Стрэлы гэта звычайна ж, правда? 11. О, 12. Добра. Добра. Раніцу прачынаемся, ідзем на паляванне. Все, нічого не забыўся. Давай скинем. Так. Сюды. Так. Сярэдзіна ночы, добра. Пакуль не забыўся, смецце трэба з кішэні выкінуць. Ох. Якое надвор'е шыкоўнае, ага, якая ноч. Маладзік. Нам свеціць яшчэ. Так. Згасілі. Папілі. І раніцую, бляха, на паляванне. Так, ще крыху паспаць, каб сонейка паднялося, крыху нам цепла дало. Добренько. Так. Вода. Где вода у нас захована? Наверсе подається, так? Давай в такому випадку ось так. Ежа ёсць, усё ёсць. На усялякі выпадак ось так зраблю, как былі паходні. Раптам што. Бярозавую кару я не скідаў. Адзін халадно, але... Ой, завіруха будзе. Усё белае наўкола. Падаецца, мы зараз падвернем нагу ўсё ж таки сабе. Калі так будзем рабіць, вось нам сюды. Так, трэба раней за цябе ведзьмара прайсці, каб спойлерыць. Слухай, я ўсё роўно гэтых спойлераў ўжо наеўся. Я ж казаў учора, што перакладаў дыялогі рыданцаў, то бок гэта галіна гісторыі, калі вядзьмар згуляў на баку Радавіда, аддаўшы яму ўладу. І яны вось адбіліся ад нільфаў, то бок нільфы бягуць. Вось. Ну і ўсё гэтым чынам складаецца. Ну, бля, ну не, ну... Так што спойлераў я наеўся, як мае быць.
Ой, как тебе лихо. Надворье, надворье. Drive if I don't warm up soon. Ось хоч ти забій, я вже зараз не згадаю, куди тут ісці треба. Щоб знести эту печору. Паскудство. Ось так. Что, придется сидеть. Сидеть, шакать, походу. Завируха скончится. Восьмилетку по такому на дворе будешь сумовать, но... Холера, как тебе беры. Отчепися уже, дай погулять, а? Ніби послухалася. Іспёка. Мы тут не были, до речі, ні в одного разу. І що собі? Єй, дозволим переночевать на старой вышце лесника. Ну, в этом мы зробим, відомо. О, слухайте, у нас тут показывало, что есть древоца некая. Треба было взять с собой на желтую некую. Мы, до речі, большую частку вольнир шпацируем без секеры. Там кара бачу, а ось трусов не бачу. А вот трус бежить на пагорку. Так, ці я дотягнусь до гэтай кары. Я, до речі, не ведаў, не памятаў, што тут у нас кара ёо. Так, зрозумів. Сюди давай. Так, веду на виходних у вас крами не працюється, проч маленьких нейких. Так, так, так. Так, ну що, починаємо. Сюди, сюди. І ось гэты стрелы. Перша ахвяра. Але я пам'ятаю, що тут було 3. Просто, о, до речі, про камінчики треба було не сюди подиматися, а сюди йти. Так. Але зараз трус тільки один реснувся, ну... Такое. Може хтось ще з'явиться, ні?
Так, ходім тады адсюль. Вельмі цудоўна, калі береш скрыньку з півам, тады добрая зніжка выходзіць. Ёсць такое. Увогуле тут у Польшчы піва вельмі таннае, вельмі таннае. А я табе так скажу, што часам вада, звычайная чыстая вада, яна даражэйшая за піва. Уяві сабе. Ну вось яно дрэўца. О, ножовку мы ўзялі з сабой, добра. А я спужаўся, што няма інструмента, каб пілаваць. Так, святлее. О! Гэта цікава. Так, гэта тыя дрэвы, якія мы луталі, там пад імі кара была. Правда ж? О, ля, бункер шейники. Ничто себе. Так. Так и с мясом. Значит, пиво не из воды зробленное. Цікавая думка, до речі. Ложек тут одразу. Что у нас есть по Фальферовской остаться? Давай-ка сюди. Спробуємо зараз розпалити вогнище. Все ж таки було світло, правда ж? Зараз походню возьмем руки. Come on, little fire. Oh, yeah. That's І халера ведать, що з чого вони роблять пиво такое танне. Та ёпта мать. Каб табе добре жилося, хто придумав гэты бункер пусты. Нічого нема, тільки сховатися можна від ветру. Так, а ну поглядеть, може реснувся ще трусніки. Не реснувся. Там беровські бачу маються. Мы ж тут выйдем, правда, калі раптам вось тут сыдзем удолу. Так, гэта пячорка гэтая бязглуздая. Так, так ты нават ні крапулькі алкаголю не ўжывае? Не. Не-не-не. Туды гэта на возера мы выйдзем, наколькі я памятаю. Сюды мы выйдзем да сядзібы сваёй. Зараз выйдзем да сядзібы, ды кінем труса на паля парогу. З'емо там мяса, бо я бачу, што у нас мяса. Ежы патрабуецца шмат. Можа пабегчы. На свято Педро.
Шляхтичи, так. Не, я не купляю воду раптом, что я фільтрую. То бок я фільтр набыў сабе адразу, як прыехаў. Бо мяне гэта вельмі здзівіла. Што пляшка вады, яна можа каштаваць спакойна 10 злотых. 1,5 літра. А вось, напрыклад... Так, ну добра, мы гэта потым зберам. А вось, напрыклад, піва, пакуначак з 6 бутэлек, 0,275 і 0,3, я не ведаю, як яны тут ідуць, у якой тары. Вось. То яна стаяла на продажы. Ой, божахна. На акцыі было трохі меней за 8 злотых. То бок 6 бутэлек у гэтай кардоннай скрыні па 0,3, напрыклад. Гэта ж 1,8 літра. А калі гэта 275, то тут, мабыць, 1,5 літра. Ну, вось табе. Я такі, дзіўнавата. Пахадзіў, пачухаў патыліцу і вырашыў, што дык можа лепш... О, дарэчы, я мяса не паёў. О, дурань. Гэта... Можа лепш набыць фільтр? Паглядзеў, колькі каштуе фільтр. Выявілася, што ён каштуе 40 злотых. І всё. Хацеў ужо ўзяць, так? Што хацеў ужо ўзяць? Піва? Я вельмі не люблю смак піва. Ля, бачыш, адрэагаваў, павярнуў мой бок. Дарэчы, чамусьці квас не ўвесь, але большую колькасць відаў кваса падыходзіць, а піва чамусьці не ведаю чаму. Можа праз тое, што квас проста салодкі, праз гэта ён неяк заходзіць болей ці меней. Калі ў галаве працуе адразу калькулятар. Так. Ну, то бок усё было проста на паверхні. Нават думаць не трэба было. Ты проста бачыш гэткай і адразу ўсе адказы маюцца. Дарэчы, у Польшчы такіх вось момантаў хапае. Я зараз чуў курпіка. І чамусьці няма труса ніводнага вось на гэтым месцы. Трэба будзе падняцца туды ўгару. Так, гэта наверх. Але мне туды зараз не трэба. Пойдзем туды потым. А курпікі яны ж там каля мядзведзя былі. Я добра памятаю. Бо ў мінулы раз мы таксама іх шукалі, дзе яны квохкалі. Па гэтых вось бадзёмся па... Ну, хрыбце вось гэтаму. Так, гэта калі што я за рагозам іду. Але можа і труса сустрану, хто яго ведае. Ох, щось недзе там, на гары. Так, куди ми гэта выйдзем?
Гэта павінна выйсці туды, дзе ваўкі, дзе нас кара. Бярозавая крышашку. Правда ж? Халеры, рагозу нема. А мне здавалася, што памусіла быць. Так, ну гэта дробязь, але ўсё роўна. Так, зараз павярнемся. А тут проход ёсць ці не? Вось тут направо. Дрэўцы ён. Так, бачу, крумкаши лётаюць. О, гэта мы выйшлі да медведя. Рэсп медведя там вось. З правага боку. Але тут, я памятаю, таксама былі і алені, і тросы. Вось тут засідка ёсць. Менавіта для аленяў. Ось аднаго бачу. А вось трусаў не бачу. Во, нарэшце. Адзін герой скача. Куды ж ты паляцеў, малеча? Вось гэта дзіўна. Два труса падбілі і ўсё, страва зламалася. Так, ну і шкада, вядома, што толькі па аднаму яны тут бадзяюцца. Чамусьці. Так, что тут у нас? Більше нічого. Пячора Алла називається яна. Це буде треба замальовувати, до речі. Може нам тут розпалити вогнище, як походнього не робити собі. Давай так. Зробимо собі трохи м'яса, зробимо собі трохи походнів ще. І пойдемо далі. Чотири хвилинки.
Угу. Сорок 8, 29. Сколько тебе лупить? 21, добре. Скура оленя нам завсёды патрэбная. Так, тут у нас трусы. Трусы, я памятаю, были каля хацін. Да. Пойдем отсюда. У нас, правда, скоро зараз оленя ёсць у кішэні, тому калі што мы прывабім сабе драпежніка. Ля. Сюда давай. Так, ну мы отсюда же вышли, правда? Зрабілі кола. Так, это олень? Олень. Спробуем тут подняться. Магчыма? Это на той выпадок, калі тут былі корпікі, падаецца. Ну, бяспечней будзе назіраць раптам, што на медведя адсюль. Так, квохчуць, квохчуць, яны вось там унізе. Квохчуць. Так, а справа гэта яны на гары. Угу. Вон, проба у нас просто так ляжаць. Знішчаная. Шкада. Так, глядзім права, глядзім лева. Цішыня. Так. Вось наши курпики. Сюда давай. Угу. Пакуль аднаго бачу. Так, ну калі один, то давай так. Каменьчиком. Добре, пер'є маємо. Угу, смердім ще.
Яшчэ трэба прайсціся, можа рагоз ёсць. Так, кыш-кыш. Цішэй, што значыцца кыш-кыш, гэта як? А выжываць хто будзе? Не, хтосьці квохкае, але дзе? Ці то ён рэснуўся там недзе на скалах, мабыць. Такое часам здараецца. Так, і як мы тут? Гаспадароў мясцовага возера мы ж не сустрэнем, я спадзяюся. Так, рагоз мы збіралі тут, падаецца мне. Так, гэту птушку трэба будзе занесці нам да хаты, каб расцірушыць. І шэра. І гэта крыга. Гэта у нас крыга. А не мядзведь, так. І сюды давай глядзім. Ось там, я памятаю, былі трусы за гэтымі хацінамі. Так, мядзведзі няма. Там што ў нас лётае? Гэта труп ляжыць чалавечы. Так, нейкі туман, гэта кепска. Што туман простое, што... Будзем зараз ісці да хаты, там воўк, як найменей адзін. Так, ніводнага труса. А хто б мог падумаць, дарэчы, калі нам патрэбна забіць 25 трусаў з дапамогай вось гэтых стрэл, раптам нам гульня пачне падгульваць, а? Трэба было ад пачатку. Усё гэта паставіць пад велічэзнае пытанне, ці ўдасца нам сёння гэта зрабіць. Падаецца просты квест, і на табе. Паспрабуй выканай яшчэ. Так, гэта алені. Тут алені, там алені. Так, той печоры мы луталі. Але тут, падаецца, не было ніякіх трусаў пад тросам гэтым. Я ж не блытаю, а і там іх ваўчына сустрэне гэтых аленяў, мы калі што адаб'ем іх. Так, ну так, я правы, тут няма нічога. Тут нічога няма, на жаль. Хадзем да хаты, будзем лутаць таго труса. Яшчэ залутаем гэтага курпіка аднаго. Так. Вось так, о. Шыкоўна. Смачна есці, ваўчына. Цікава, колькі ён мне пакіне мяса там. Ням-ням-ням. З правага боку я чую курпікі. Заблізка падышоў. 8 кіляў, дарэчы. На хвіліначку. Зараз галоўнае, каб не ўчапіў ён мяне. Воўк гэты, які там пабег.
А где ты там? Што, ён яшчэ на аднаго аленя пабег, ці што? Бо звычайна ён не раве так, калі мяне высцежвае. Ага. Гэта ён злавіў чарговага аленя. А, не, там курпікі квоккалі. Там курпікі квоккалі. Гэта ён на курпіка кінуўся. Так, добра, добра, добра. Пакуль усё добра. Шкада толькі, што няма малых трусаў, каб упаляваць. Але нічога. На наступным стрыме мы пойдзем у тую частку, дзе мядзведзь. З той же самай мэтою. Вось мяркую, там мы ўсё ж такі упалюем больш за... Мы тут колькі упалявалі? 2 ці 3. Ось, тым не меней. Шарапов, вітанкі. Добрый дзень з Менску. Я тут новенькі. Хацеў запытацца, чаму так падабаецца лонгдаркі, з якой гульні ты пачаў стрыміць на роднай мове. Другое пытанне вельмі простае. Ты можаш паглядзець на ютубе, таму што я пачаў стрыміць менавіта з ютуба. Вось у мяне гэтая платформа больш за ўсіх цікавіць. І падаецца, гэта былі ў любым выпадку танкі. Мабыць, я з іх пачаў, таму што на першых тыднях гэта былі выключна танкі і Еўратрак сімулятар. Вось. А чаму Лонгдарк падабаецца? Балансам. Вельмі цікавы баланс, вельмі цікавая гісторыя, калі ты гуляеш у сюжэтку. Яна кароткая. Яе можна, усе 4 часткі, якія існуюць на сённяшні дзень, можна прайсці. Ну, колькі часу патрэбна? Гэта недзе 8 гадзін, не больш. Вось, калі ведаеш, што рабіць, як рабіць, чаму рабіць. Вось, і карацей, больш-менш дасведчаны ў гэтай гульні. То бок 8 гадзін дастаткова, каб прайсці бягучую сюжэтку. Там яшчэ будзе 5-я глава, ну але яна толькі плануецца да выхаду. Пакуль яе няма. Так, гэта ў нас, вось, стужка. Так, гатаваць мяса мы будзем пазней, спачатку. Вось так. І у сметнік хадзем. Закінем тлушч. Так, хвілінку, я зараз працягну яшчэ адказ на пытанне. Падаецца, я не на ўсё адказаў. Так, чым так спадабаўся і... ну не, ты адказаў, 2 пытання было. Так, што ў нас тут, дарэчы, трэба паесці было. Гучыць добра, калі ў рэжым пакуты, ці ён не так цікавы. Цікавы, вядома, у мяне проста не хапае досведы, мы ў гэтай гульні, дарэчы, ледзь выжывалі. Літаральна. Так, руками збіраем. У нас тут было колькі выпадкаў? 3, калі я быў на мяжы смерці. Вось апошні ён здарыўся ў нас стрымы 4-5 таму. Калі мы выйшлі у лакацыю абсерваторыя. Вось, нам трэба было паўночнае ззянне там злавіць. Вось, і яно ўсё ніяк не адбывалася. Не, яно адбылося, але мы пайшлі па далёкім шляху. Вось, і карацей, атрымалася так, што я толькі дзякуючы таму, што ў маей кішэні было 3 шпрыца. Вось, мы выжылі літаральна праз выпадковасць. Вось, калі так табе паясніць, каб было зразумела, то глядзі. Мы злавілі сабе клаўстрафобію, не маглі спаць.
І мы надта моцна замерзлі. Вось. Так, чакай, трэба было паесці. Я што я не падумаў пра гэта. Вось, і мы ўжо проста кінулі выконваць дасягненне. Гэта не дасягненне, а сюжэтку, простое, што нічога не атрымлівалася. І я вырашыў пайсці з гэтай лакацыі, каб лепш падрыхтавацца да трэцяй спробы, падкрэсліваю. Гэта была, то бок, другая спроба штурму ўжо абсерваторыі. Вось, ну і карацей. Простое, што была клаўстрафобія. Мы надта моцна змерзлі, у нас было мала ежы. Мы дабеглі да пячоры, якая там перад выхадам з гэтай лакацыі. На мінімальных ХП у нас ужо былі чырвоныя ХП, то бок мы ледзь выжылі. Вось. І мы не маглі легчы спаць, простое, што у нас клаўстрафобія. Ну, я вырашыў, што ўжо ўсё, нам гамон. Вось, накіроўваўся да выйсця, каб проста памерці. Вось, і раптам у гэты момант проста узнікае умовы дзеля таго, каб я расклаў сабе спальнік, каб мы леглі спаць. Вось, і мы на мінімуме ХП, на крытычным мінімуме выжываем. Вось, і потым ужо арганізоўваем трэцюю спробу штурму абсерваторыі. Вось, пасля гэтага такога крытычнага не было. Але гэта было горшае, мабыць, з усяго, што толькі магло быць. Так, давай сюды гэта мы скідаем, каб яна сохла пад нашымі нагамі. Скуру аленя таксама скідаем, гэтым потым... А давай пакуль што так. Мы потым ўсё роўна, калі прачнемся, пойдзем збіраць, так. Сюды хадзім. Мы ж тут пакідалі бутэлькі, ага. Вось, так што цяжка было, і даволі часта было цяжка. Калі мы будзем пазбегаць гэткіх выпадкаў, значыцца мы можам ісці на падвышаную складанасць. То бок па лясну без падрыхтоўкі ты вырашыў павярнуцца, гэта ж караул. І без гэта было не з падрыхтоўкаю, то бок глядзі, у нас, ну, тут жа ж ёсць у выжывачы сюжэтка, праўда? Мабыць, ты ведаеш гэтае. Мы яе правяралі, і абсерваторыя з'яўляецца апошняю кропкаю у гэтым сюжэце. Так, туды хадзі. Вось, мы палезлі туды, каб скончыць гэтую гісторыю, даведацца ўсё пра Рюдзігера і гэтак далей. Так. Першая спроба не атрымалася, таму што мы пайшлі па далёкім шляху, ледзь не памерлі, таксама замерзлі мільён разоў. Вось, і павярнуліся, адрыхтаваліся, рамонт, вопраткі ўсё і зрабілі як належыць, то бок гатовыя былі, пайшлі. Другі раз нас там добра сраку парвалі. Вось, дзірак нарабілі ў ёй. Так. Давай сюды. 4. Трэба яшчэ. Вось, другая ледзь выжылі. Але ногі вынеслі, пайшлі рыхтавацца. То бок у мяне там была цынга. У мяне было недастаткова ежы абсалютна, пастаянна. Таму што драпежнікаў было мала, і яны збягалі. Калі сраку парвалі, гэта добра. Не, там скразняк, там мерзла ўсё. Вось. Ну, карацей, мы там мядзведзя не ўпалявалі, ён ад нас збег. Ваўкі, у нас было з сабой 25 стрэл, вось, і проста ваўкі ва ўсе бакі разбегаліся, таму што мы ў іх траплялі, але гэтыя курвы не падалі ад аднаго стрэла, то бок мы ім траплялі кудысьці ў некрытычныя зоны, вось, яны проста знікалі. Пасля другой спробы, калі мы выйшлі адтуль, у мяне засталося 12 стрэл, падаецца, было 25 пры ўваходзе ў лакацыю. Вось, карацей, ну, такія цікавыя рэчы. Так, у меня ж няма нічога, правда, няма. Адзін, то бок, далей будзем паляваць на трусаў у тым баку. Так, 12:26, ну, павінны мы дайсці да хаты паляўнічага.
Калі што там захаваемся і працягнем ужо на наступным стрыме. То бок у нас караул узнік толькі праз тое, што кепская была падрыхтоўка пры ўваходзе ў лакацыю. Не было ежы, не было 100% адрамантаванага адзення, вось, і замала стрэл. Вось такія былі нагоды, каб нам дралі сраку па поўнай праграме. І толькі з трэцяй спробы нам удалося ўсё зрабіць як належаць. Вось, і мы выканалі гэта. Ну, гэта было два стрымы таму, дарэчы, зусім нядаўна. А так, такіх вось цікавых гісторый ўсё роўна яны ўзнікаюць пастаянна з гэтай гульнёю. Мяне ў гэтым захаванні лось не атакаваў ще ніводнага разу, але былі і такія ў мінулым, што памятаю, што мы пачыналі неяк гульню вельмі даўно. Вось, і мы рэснуліся на... Як гэта, чакай, завецца лакацыя, дзе карабель з горнам ляжыць. Ну, карацей, у самым куце. Вось, я ледзь дабег да маяка спачатку. На маяку там залутаўся, потым пабег на кансервны гэты завод. На гэтым кансервным заводзе нічога не было, абсалютна. Трэба было бегчы праз шахту, вось, і на іншую лакацыю. Я пайшоў, але на шляху каля шахты быў медведь. Мы яго абыходзілі, на вадзе нас сустрэў лось, праламіў нам грудную кляціну. Гэта просто такая срака была. Вось, пры гэтым было так крыўдна, ён нас заўважыў, ён быў на мосце, а мы ішлі па вадзе. І я думаў, што калі ён на мосце, ён нас не зачэпіць. Вось, а не халера, ён такі, воу, заравіў, бляха. Прыйшоў да нас уніз, уламіў. І все, мы падохлі. Ну, карацей, то хапала такіх. Зона запушэння гэта, ну, магчыма, так. Карацей, дзе карабель гэты. Вось, і кансервны завод, кітабойны, вось гэты, дзе яны там, не кансервны завод, а кітабойны, вось там, дзе шкілет ляжыць унутры, вось гэта лакацыя, маецца на ўвазе. Але няма трусаў. Волк ёсць, трусаў няма. Ой, гульня паднасірае. Яна, вядома, нас не чуе, але ж курва, скуль яна ведае, што мне трусы патрэбны. Скуль яна гэта ведае, што яна іх не рэсае. Добра, добра, кажа Леха. Ой, Лёха. Самы добразычлівы глядач. Так, ну, медведзя нема тут, я спадзяюся. О, два бачу. Вось адзін, вось другі. Добра. Малеча, хадзі сюды. Так, а слухай, я якім карыстаюся? Вот з гэтым, так? Нам жа ж трэба яшчэ вось гэтага труса, не дакладна гэтага, а проста труса забіць з 25 метраў каменьчыкам. Так, добра, я спадзяюся толькі, што медведзя няма. Мы гэтых трусаў зараз зацягнем у хату. Падалося, мабыць. Падалося. Нібы выдыхаў медведь. Чакайце, зараз я тут пагляджу толькі ва ўсе бакі і пачытаю.
Так, каб трусы уначы табе сніліся. І жаночыя толькі. Майткі. Добра, дзякуй, вось гэта добра. Слухай, ты мне зараз нагадаў пра сон. Ведаеш, які самы дзівосны сон за апошні час у мяне быў? Гэта тое, што я займаўся направаю рухавіка на машыне сваёй. Якойсьці халеры я разбіраў рухавік гэты. Якойсьці халеры я далез да тэрмастату. Вось. Потым я як-то гэта разбіраў яго, ён жа ж неразборны, я яго разбіраў, замяняў часціны гэтыя. Памятаю, нешта выразаў з металу, фармаваў, карацей, абкатваў, загортваў. І потым прачнуўся, думаю, блядь, ніхуя сабе. Скуль я столькі ўсяго ведаю. А ты спрэхаеш у гэтым? Не, ніколі не займаўся гэтым. Мяне гэтая тэма прываблівае, але я ніколі не займаўся гэтым. Калі б у мяне быў гараж нейкі, я б ужо даўно свайго гэтага разабраў бы, ну, сваю машыну. Таму што ёй сапраўды патрэбны дарагі рамонт. Так, тут няма нічога. Так. Мы адсюль усё вынеслі, правда? Так, ну што, давай мы ў такім выпадку зараз разбяром гэтае. Зайшоў у гараж і так, усё разабрана. Ну, я б разабраў, я б пасядзеў, пакумекаў бы, паздымаў, можа, нават. Было б цікава ўсё ж такі турбадызель свой двухлітровы аднавіць, каб ён працаваў як належыць. Ну, цікава было б. Так, труса разбіраем. Гадзіна 14, давай. Што у нас там? 12:30. Так, і гэтае... Ёсць не ўпэўнены, што мне патрэбна мяса. А вось гэта, вядома, лепш пакінуць тут, хай яно тут сохне. Не пашкодзіць. Раптам спатрэбіцца шапку пашыць ці пальчаткі. Там нейкі вецер пачаўся, не? Падалося? Так, ну што, можа мы... не ведаю, завершым ці не завершым стрым на бягучы момант, ці дабяжым кудысьці з чым. Так, лічы, у нас 5 трусаў на рахунку, яшчэ 20-ку трэба забіць, знайсці неяк. Давай паглядзім, што у нас тут унізе, там дзе ёсць засідка. Часам мядзведь з'яўляецца, да і трусы былі, наколькі я памятаю. Так, і не забывацца, трэба нам яшчэ аднаго ўсё ж такі курпіка, як найменей аднаго. Каб падшыць сабе спальнік, каб падшыць сабе накідкі нашыя цёплыя. О, ля. Палка ў паветры вісіць. Ну ідзе яны, малыя. Малыя вы дзе, о, бярозка. А мне падаецца, гэтую бярозку мы і збіралі. Можа мы тут былі, дарэчы, без сякеры, без нажоўкі яшчэ. Таму не сабраныя. На правым баку нема.
На левом боку нема. Ой, як усё гэта сумна. Там падаецца, ну так, гэта галіны дрэў там выглядаюць нібы хтосьці бадзяецца вакол іх. Так, можа ты лунатик ночью ходзіш дзесьці на варштат мясцовы працаваць. Дакладна. Я пра гэта і не падумаў. Трэба патэлефанаваць знаёмаму з варштатам сваім. Ці я там у яго раптам не рабіў ад 2-літровага рухавіка тэрмастат. А вось мядзведзь. Так, мядзведзь ёсць, гэта добра. Можам яго, дарэчы, упаляваць, хаця б у пысу стрэліць. Так, сюды давай. Давай выкарыстаем гэта. Оп. І вось так. Міша. Палацуга. О, трус. Starting to feel numb. Нічога здараецца. А, бля! Завысока. Ты, блядь, здзекуешься ці што? Справа налево яна не можа трапіць. Ну, в сэнсе, я не могу трапіць, ну. Ой, два тут. Так, Мішандр, ты дзе? А, вось ён. Усё. Так, давайте звернем яго ўвагу на сябе. Оп, бачылі, як ён адразу павярнуў у мой бок? Так, давай мы вось тут пачакаем, каб адразу нам скочыць сюды. Мы яму просто ў пысу зарадзім. А! Вады нема. Ну, слухайце, яго трэба ўпаляваць нам. Трэба ўпаляваць мядзведзя. Распаліць вогнішча, ўсе гэтыя справы. Вады напарыць сабе, вядома. Скуру забраць. Да, я ведаю. Я ведаю. Вось так ты ж будзеш усё роўно падыходзіць да мяне ўжо. Ось ты паскуда такая. Так. Мы взломали? Взломали. Так.
Так, той мы зламалі. Бачу, бяжыць, во. Цікава, яму 3 стрэлы трапіла. Мне падаецца, другая страла неяк у лапу паляцела ўніз. Ой, недзе там далёка ён. Так, ну што ты, малы? Доўга яшчэ будзеш бегаць ад мяне? Damn, I'm freezing. Недалёт. Алера, прийдеться запалку використовувати. Мабуть. О. Так. Не потрапил. Так, паладзін вітанкі, учора поўзаўся сёння тое самае. А, ну так, учора мы па Far Cry таксама бадзяліся па снегах, сапраўды. Ну што ты, хуценька там ці як? Міш. Сколько уже можно носиться? Так. Те, блядь, следы этой крови. Ну, только что ж тут были, алло. И куда его понесло? Это человечек лежит. О, бляха, пришпорив. Як гэта медведь, Ти сам знайшов білорусів на ютубі ці усіх скраві? Я не ведаю, я ще не глядів сьогодні, до речі. Статистика вельми цікава, не? 3 країни, усі побач і ні одного білоруса. Блядь, где-то медведь.
Куды ж ён пабег? Каб цябе ліха! Ой, вытрачаю час такі каштоўны на гэтага лупатага. Куды ж ён пабег? Ён жа ж не павінен быў праз гару гэтую перасягнуць нею. Ён жа ж максімум вось тут недзе заблукаў бы. Ён жа ж бег у гэты бок. Там камель. Ось паскуда. 3 траплянні, блін, і ён проста не скрывеўся. Не стёк крывёй, паскуднік гэткі. Тлусты. Не-не-не-не-не. Вось гэтая каляласачка. Нас тут, бачыш, падвезлі крыху. All I can think about is food. А чаму ты не можаш зараз? Якой халеры? Я не зразумеў. Глядзіна. Дзе мои стрэлы? Дзе мой медведь? Халера ясная. Так, калі ён падох, а ён мусіў бы быў падохнуць ужо, то над ім павінныя быць крумкачы. Так, нам трэба пачаць прыгатаванне ежы, пачаць... О, ляжыць штосьці там. А, не, гэта камень такі. Просто падобны камень. Нічога няма. Нічога няма. Ежа патрэбная, медведь збег. Куды збег? Хуй яго ведае. Падзі шукай. Там рве хтосьці. А чаму там рвуць яны? Я не памятаю, как мы там кагосьці пакідалі з тушаў. А, гэта вось над гэтым чалам.
Вони льотаюць. Залутаний, не? Паскуда. Звичайная лохматая бурая паскуда. Так, там желуди. Так. Зліва нічого, справа нічого не бачу. Там може вийти у нас до чыгунки. Холера, я уже есть и хочу. И пить, и есть. Хоть что-сти, бляха. Опрос труса. Можно? Кажуть, можно, на тобі волкам. Давай, малый, ходи ближе. That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. Подается, мы ему у нос потрапили. І злева, чуєте, кромкачі з'явилися? А може гэта тое, што нам трэба? Давай, паўлітрыкі вады. Парагозу з'ємо. Так, воды патрэбна хапіць нам, паўлітрыкі там. Ось так, давай спачатку один кавалачак, толькі не гэтым, а вось гэтым. Злева чую кромкачоў. Кромкачы павінны прывесці ў нас да мядзведзя ўсё ж такі. Вось недзе ў тым абшары яны равуць. Як мы тут? Ось так. Паўлітрыкі ём. Давай гэта мы падбяром. 32 хвілінкі. Ну, хадзім паглядзім. Я ось не памятаю, каб тут былі нейкія трупы апроч. Ось тут. Ой, скрыжую пальцы, каб толькі гэта быў медведь. Давай, родненькі, давай, гэта ты, правда? Міша, Андрэй.
Сука, не. Это человек. Ведаеце, што гэта нагадвае? Як мядзведзь ад нас збег, калі мы ўначы рыбалілі. Памятаеце, мы рыбу водзілі на возеры? І проста ад нас збег гэты мядзведзь. Тое самае адбылося амаль што. Шукалі, не знайшлі па ўсёй ваколіцы. Ачмырэць. Ой, так, 12:57. Ужо пераседзеў, трэба было завяршаць, калі мы выйшлі з хаты. Але ж мы гэтым займаліся на наступным страме. О, дарэчы, там бярозка стаіць. Так, давай, что у нас тут? «59, 15 хвилин я». Ось так мы зробім. Два кавалки собі нарежем, кинем на вогнище, каб яно готовалося само по собі. Пойдем у... у сядзібу, у турбазу. Ну, а уже потым 48, 50. Ну, не павінна яно згарэць, падаецца. Там паглядзім. Так, тут таксама, магчыма, трусы ёсць. Калі будуць, то мы іх упалюем. Ну, а мядзведзя прыйдзецца пашукаць на наступным стрымы. Усё роўна мы будзем бадзяцца яшчэ па мясцінах, дзе, магчыма, трусы ёсць. Магчыма, такім чынам знойдзем труп гэтага мядзведзя. Так, тут у нас павінны былі быць алені. Алені і тросы побач. І бачу трусаў. Добра. 2. Гэта няблага. Оп, дарэчы. Дасягнення атрымалі. Ха-ха. Так, я задоволен. Больше нам не трэба их забивать. Давай, може, жалуды тут маюцца. Заберем себе крыху. Усё роўна неяк дзічына малавата было, не? Там, дзе было 3-5, звычайна, рэсалася б максімум 1. Так,
8 стрэл. Пры гэтым мядзведзь панес ад нас 3 стрэлы. Калі раптам знойдзем яго, то было б добра. Пры ім павінна быць нашыя прыпасы, но калі не, то прыйдзецца падумаць, каб аднавіць сабе колькасць наканечнікаў. Хаця б крышу. У любым выпадку нам трэба ісці будзе кавальскай справай займацца, ды нажы сабе рабіць з пумы. Крацей. Гэта яшчэ наперадзе. Гэта ўсё будзе ў нас збочна ад асноўнай задачы, а менавіта атрыманне дасягненняў. Сырога мяса под сракой жуй. Зараз мы тебе залутаем, маленечки мой. Почакай крыху. Я ж не помыляюсь, что у меня на версии есть вода. Не помыляюсь, добре. Так. Тут збираем гэтае. Ще одну. Добре. Так, ну, я мяркую, што нам трэба гэтыя стрэлы, якія закаленыя ў вагне, нам трэба скінуць. Сюды, не. Сюды. Вось так. Дзеля чаго? Для таго, каб яны проста не займалі вагу. Так, збіраем. Гэта мінімум 4 рукою 56 хвілін. Я ўжо па гадзінку гэтую пачакаю, нічога кепскага не здарыцца. Так, ну гэтае мяса мне не патрэбна, таму мы проста яго выкінем. Так, сюды, оп-оп, і вось гэтае, оп-оп. Тушу скінем вонкі, таму што яна знікне проста. Не будзе псаваць нам нічога. Паўночнае ззянне пачынаецца. Так, ну і класціся спаць будзем зараз ужо. Адзінае, што хацеў бы пакласці рэчы для вырабніцтва стрэл. Пакуль што сюды. Ось такім чынам. Оп. Ще гэтай палкі кінем усім. Цудоўна. Кладзем уніз. Так, зараз яшчэ жалуды. Бяроза ёсць, ого. Гэта давай, гэта нам трэба. Так, і жалуды. Усё, у нас можа быць і запараная кава. Усё на свеце. Так, гандляря, які там раве, мы не чапаем. Мы гэтым зоймемся троху пазней, калі будзем накіроўвацца ў ягоныя мясціны. Усё, мы на гэтым скончым. Усім велічэзны дзякуй за вашыя падабайкі, падпіскі і гэтак далей. З вами працягнем ужо гуляць у Long Dark на наступным тыдні. Паўтаруся, панядзелак, аўторак на наступным тыдні у мяне ўжо ўсё забіты. Стрымоў не будзе, таму сёння ўвечары яшчэ будзе Ready or Not, і заўтра з раніцы у нас будзе Аватар. Вось. Так што такія справы.
Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце ўкраіну. На твічы мы пойдзем у рэйд да Ральфа, падаецца. Вядома, да Ральфа. Так што перадавайце яму вітанне шчырыя, бо мне трэба ляцець ужо. Часу няма. Вось такія справы. Добрага дня вам. Усё ж такі чацвер. Амаль канчатак тыдня. Усім пакуль.